Вітаю! Сёння у нас на парадку дня даволі цікавая і, скажу шчыра, не самая простая, але вельмі важная тэма. Мы разбіраемся за знакамі прыпынку ў складаных сказах, дзе сустракаюцца адразу некалькі відаў связі. Гэта той самы выпадак, калі, аваладаўшы правіламі, можна адчуць сябе сапраўдным майстрам слова. Давайте хуценька зірнем, што нас чакае. Спачатку вядома асновы. Потім паглыбімся ў самыя важныя правілы і іх выключэнне. Пасля гэтага нас чакае вялікі практычны блок. Будзем трэніравацца. Далей самае творчае – аналіз і канструяванне сказаў. Зазірнем у тэксты і дакументы. Ну і напрыканцы, як заўсёды, падвядзем вынікі. Ну што ж, пачнём. Перш за ўсё, нам трэба зразумець самы галоўны, фундаментальны прынцып, як увогуле падыходзіць да пунктуацыі ў такіх вось шматапавярховых сказах. І вось тут, ведаеце, першая добрая навіна. Нам не давядзецца вучыць нешта абсалютна новае з нуля. Уся сутнасць у тым, што ўсе знаёмыя нам правілы для коскі, працяжніка ці двукроп'я працягваюць працаваць і тут. Галоўная задача – навучыцца бачыць сказ не як адно суцэльнае палатно, а як канструкцыю з асобных логіка-структурных блокаў. А вось гэты прыклад проста шыкоўны. Паглядзіце, як тут усё грае. Першы блок – успаміны нахлынулі. Вынік гэтага мы ставім працяжнік і пераходзім да другога блока і здаецца. А што менавіта здаецца? Ставім двукроп'е і раскрываем змест. Гэта выдатная ілюстрацыя таго, як знакі прыпынку, нібы дарожныя знакі, дапамагаюць нам арыентавацца ў сэнсе высказвання. Добра, за агульным прынцыпам разабраліся. Але як гэта часта бывае ў мове, самае цікавае хаваецца ў выключэннях. Давайте засяродзімся на сітуацыях, калі коска перад злучнікамі «і», «ды» або «ці» раптам не ставіцца. Чаму так адбываецца? Гэта, бадай, самае важнае правіла ў гэтай тэме. Уявіце сабе, што две галоўныя часткі – гэта як два сябры, якія маюць адну агульную справу. Ці ў нашым выпадку адну агульную даданую частку. І вось гэтая агульнасць іх так моцна звязвае, што коска паміж імі проста становіцца непатрэбнай. І вось класічны прыклад ад Якуба Коласа, які гэта выдатна паказвае. Задайце пытанне. Калі сонца праглядвала? Калі настаўнікі падышлі да ракі? А калі пачынала адчувацца гарачына? Ды ўсё тады ж, калі настаўнікі падышлі да ракі. Даданая частка адна на две галоўныя, таму перад «і» ніякай коскі. Такім чынам, давайте падсумуем. Усё круціцца вакол таго, ці ёсць участак сказа нешта агульнае. Калі ёсць, коскі няма. А вось калі такога агульнага элемента няма, і мы бачым збег злучнікаў, напрыклад, «і», «калі», тут уже зусім іншая гісторыя. І пра яе мы зараз і пагаворым. Гэта вельмі распаўсюджаная канструкцыя. Стаяць побач два злучнікі. Адзін злучальны, другі падпарадкавальны. Ці трэба іх раздзяляць коскай? Гэта, дарэчы, вельмі часты момант, дзе можна памыліцца. Але зараз мы разбярэмся, як гэтага пазбегнуць. Насамрэч, правіла тут даволі простае, амаль механічнае. Бачыце збег злучнікаў? Адразу ж прабяжыцеся вачыма далей па сказе. Шукайце словы «то» або «дык». Калі іх няма, як у першым прыкладзе, смела ставім коску паміж злучнікамі. А калі далей ёсць «то» ці «дык», як у другім прыкладзе, то коска не ставіцца. Чаму? Бо злучнік «калі» нібы прыліпае да гэтага «то», ствараючы адзіную канструкцыю «калі» – «то». Ну што, тэорыі хапіла. Самы час перайсці да практыкі, бо менавіта так усе гэтыя правілы укладваюцца ў галаве найлепшым чынам. Пачнём з практыкаванняў 210 і 212. Вось 4 сказы. Прапаную зрабіць невялікую паўзу і паспрабаваць сябе ў ролі рэдактара. Уявіце, што перад вамі чысты аркуш і расстаўце ўсе неабходныя знакі прыпынку, а потым разам усё праверым. Ну што, гатовыя? Давайте разбірацца. У першым сказе паміж дзейнікам і выказнікам ставім працяжнік, а далей двукроп'е, бо ідзе тлумачэнне. У другім простое пералічэнне, таму коскі. У трэцім сказе двукроп'е тлумачыць нам, чаму ж вечар быў млосны. Ну, а ў чацвёртым зноў двукроп'е, якое вводзіць высновак або ўдакладненне папярэдняй думкі. Так, заданне ускладняецца. Цяпер трэба быць уважлівым не толькі да косак і працяжнікаў, але і да літар у словах. Комплексная праца.
Зноў жа спрабуйце зрабіць самі, а потым зверам нашы вынікі. Правяраем, што атрымалася. У першым сказе шэраг падзей, якія мы раздзяляем коскамі. У другім выдзяляем даданую частку, што чырваніла хвойнік у гары. А вось трэці сказ – гэта якраз наш выпадак, пра які мы гаварылі. Звярніце ўвагу, пасля «калі упадзе ў снег» стаіць «то». Значыць, паміж «што» і «калі» коска не патрэбна. Выдатна! Мы ўжо навучыліся працаваць з гатовым матэрыялам. А цяпер пойдзем далей, будзем аналізаваць і, што самае цікавае, самі ствараць складаныя сказы. Гэта вышэйшы пілатаж. Паглядзіце на гэтыя радкі. Здаецца, просты верш, а насамрэч увесь гэты ўрывак – гэта адзін вялікі і прыгожы складаны сказ. Давайце яго раскруцім. Жывуць бацькі – гэта умова, а вынік – ты багаты. Таму паміж імі працяжнік. Далей ідзе злучальная связь праз злучнік «і», а потым далучаецца яшчэ і даданая частка, дзе знойдзеш. Вось вам і беззлучнікавая, і злучальная, і падпарадкавальная связь у адном флаконе. Гэта, па сутнасці, такі просты рэцэпт, як з некалькіх кароткіх, урывістых думак зрабіць адну разгорнутую і лагічную. Паглядзіце, напрыклад. Бачым паслядоўнасць дзеянняў, злучаем іх праз «і». Бачым прычыну, выкарыстоўваем «бо». І вось замасць 3 простых сказаў мы атрымліваем адзін больш багаты і змястоўны. А гэта ўжо заданне для вашай фантазіі. Перад намі шкілет і сказаў. Наша задача – нарасціць на іх мяса. Гэта значыць прыдумаць уласныя сказы, якія б адпавядалі гэтым структурам. Напрыклад, для першай схемы. Сонца схавалася за хмары і стала халаднавата, бо з полачы падзьмуў вецер. Паспрабуйце самі для астатніх. Добра, з граматычнымі канструкцыямі мы папрацавалі. А цяпер давайце паглядзім, як усё гэта працуе ў рэальных тэкстах і нават у афіцыйных паперах. Бо мова – гэта не толькі практыкаванне ў падручніку. І пачнём мы з тэксту пра сапраўды унікальнага чалавека – Алексея Талая. Гэта асоба, чыя гісторыя з'яўляецца прыкладам неверагоднай мужнасці і сілы духу. Тэкст прапануе нам задумацца над гэтым пытаннем. А каго увогуле можна назваць героем сёння? Што робіць чалавека героем? Цікавае пытанне, правда? І пакуль мы над ім разважаем, вернемся да граматыкі. І вось сказ з тэксту. Так, тут няма змешанай сувязі, гэта класічны складаназалежны сказ, але ён вельмі добра паказвае структуру. Ёсць галоўная частка, ён хоча. Ёсць даданая частка, якая адказвае на пытанне чаго. Каб яго дзеці выраслі. Коска перад каб акуратна аддзяляе гэтыя две часткі. А цяпер рэзкі паварот. Ад лірыкі і разважанняў пра герояў мы пераходзім да сухога, але вельмі важнага афіцыйнага стылю. Уявіце сабе, што тут кожнае слово павінна быць як у аптэцы, дакладна ўзважанае. Ніякіх эмоцый, ніякіх двусэнсоўнасцей, толькі факты і дакладнасць. І нават у гэтым строгім свеце дакументаў ёсць свая класіфікацыя. Паглядзіце, усё можна умоўна падзяліць на 3 групы. Ёсць дакументы, дзе ўсё прапісана да апошняй літары, як у пашпарце. Ёсць тыя, што маюць пэўную форму, як заява. А ёсць і такія, як характарыстыка, дзе ёсць агульны прынцып, але больш свабоды. А вось, напрыклад, аўтабіяграфія. Здавалася бы, пішаш пра сябе, што можа быць прасцей. Але і тут ёсць свой шкілет, свая структура, якой варта прытрымлівацца. Усё павінна быць лагічна, паслядоўна і па справе. І яшчэ адзін прыклад – заява. Тут усё яшчэ больш строга. Звярніце ўвагу на размяшчэнне кожнага элемента. Шапка. Справа ўверсе, назва дакумента па цэнтры, потым сутнасць просьбы. Усё мае сваё дакладнае месца. Ну што ж, мы зрабілі сапраўды вялікую працу. Прайшліся па тэорыі, замацавалі на практыцы, зазірнулі нават у свет дакументаў. Давайце цяпер збяром усё самае галоўнае ў адно цэлае, каб яно добра адклалася ў памяці. І так, трымайце кароткую памятку. Першае і галоўнае – не палохаемся складных сказаў. У іх працуюць старыя, добрыя, знаёмыя правілы. Другое. Заўсёды шукаем агульнае. Агульная даданая частка можа скрасці коску. Трэцяе. Наш лайфхак са словамі «то» і «дык» пры збегу злучнікаў. Ну і чацвёртае. Калі гаворка ідзе пра дакументы, дакладнасць і структура найперш.
І на заканчэнне хацелася бы пакінуць адно пытанне для развагі. Бо ўсе гэтыя правілы, усе гэтыя коскі і працяжнікі – гэта ж не проста для адзнакі. Гэта нашы інструменты. Інструменты, якія дапамагаюць будаваць думку, расставляць акцэнты і, самае галоўнае, быць правільна зразуметым. Задумайцеся пра гэта. Дзякую, што былі разам, і да новых сустрэч.